Вітаю, дорогія глядачі! Гарады развіваюцца і стаюць больш сучаснымі дзякуючы эканамічным, сацыяльным і палітычным фактарам. Але ў нашай краіне існуе унікальны і непаўторны урбан-варушняк, які змяняе мясціны за лічаныя месяцы. Сёння мы абмяркуем дажынкі. Што гэта? Шанец для малых гарадоў ці паказуха з палітычным падтэкстам? Як гэта паўплывала на беларускія гарады і ці ёсць альтэрнатыва падобным інвестыцыям? Але перед пачаткам нагадаю, што падпіска на канал падчас прагляду дапамагае беларускамоўнаму ютубу, а званочак дапаможа вам не прапусціць наступнае відэа. Як і чаму развіваюцца гарады? У нашай гісторыі магдэбургскае права стварала натуральныя ўмовы для развіцця гарадоў, асабліва дзякуючы гарадской супольнасці. Дзейнічалі выбарныя магістраты, бурмістры, гарадскія рады, якія кантралявалі гандаль, інфраструктуру і гарадскі бюджэт, што спрыяла палепшэнню гандлю, рамёстваў і гэтак далей. То бок горад меў эканамічны і чалавечы рэсурс на ўласнае канкурэнтнае развіццё. Па выніку, пераважная большасць беларускіх гарадоў з'явіліся і атрымалі развіццё яшчэ до акупацыі рознымі імперіямі. Сучасныя законы пра самакіраванне ў дэмакратычных суседзяў значна паўтараюць магдэбургскае права. У Польшы функцыянуюць механізмы удзельніцкага бюджэтавання. Так званы саможунд паспяхова працуе яшчэ з 90-х гадоў, а ва ўкраіне дэцэнтралізацыя пасля 2014 году перадала мясцовым супольнасцям сродкі і паўнамоцтвы на адукацыю, здароўе і гэтак далей, ад чаго за год бюджэты гарадоў павялічыліся ў 2 разы. То бок пры нармальнай заканадаўчай і палітычнай сітуацыі, калі рэгіён мае частку сваіх сродкаў з падаткаў, абраных кіраўнікоў і неабыякавых жыхароў, развіццё адбываецца само сабой і натуральна. У супрацьлегласць гэтаму малыя беларускія гарады пакутуюць ад паразмернай цэнтралізацыі. Рэсурсы сцякаюцца ў сталіцу, а невялікія гарады не атрымліваюць дастатковых інвестыцый. Замест рэальнай мясцовай ініцыятывы дзяржава імкліва выкарыстоўвае бюджэтныя сродкі толькі ў межах афіцыйных палітычных піар-праектаў. Накшталт дажынак ці дзён пісьменніцтва. Ідэя фестывалю такая: за лічаныя месяцы правесці касметычны еўраремонт гораду, выдаючы гэта за асабістую шчодрасць палітычнага кіраўніцтва. Абіраюцца менавіта тыя праекты, якія ўкладуцца ў сціслыя тэрміны, і часцей за ўсё гэта не надае гораду развіцця. Наадварот, часам дзяржпрадпрыемства абкладаюць такім цяжарам падчас падрыхтоўкі да дажынак, што праз нейкі час яны занепадаюць, як было ў маёй роднай рэчыцы. Але што насамрэч атрымліваюць беларускія гарады дзякуючы дажынкам? Што рэальна атрымалі гарады? Часам даволі хуткія рэканструкцыі ці пабудовы транспартных аб'ектаў, накшталт новага моста ў Мазыры ці шляхаправодаў рэчыцы. Ну і аквапарка ў Кобрыні, гэтак далей. Амаль заўсёды рамантуюць вакзал і плошчы каля іх. Але часам гістарычныя будынкі чыгуначных станцый патрабуюць больш доўгай рэканструкцыі і пасля еўраремонту губляюць сваю каштоўнасць. Падчас фестывалю будуюць новыя дарогі ці рэканструююць цэнтральныя вуліцы горада. І гэта як плюс, так і мінус, пра які мы пагаворым пазней. Цалкам улічваючы праблему фінансавання малых гарадоў і іх поўную залежнасць ад цэнтра, дажынкі часам амаль адзіны сродак рэалізаваць пэўныя горадабудаўнічыя ідэі. А цяпер пагаворым пра фундаментальныя мінусы дажынак, і першы аспект не пра урбаністыку. Занурымся ў гісторыю. Што рабіў Савок пасля планавых расстрэлаў дзеячоў культуры на акупаваных тэрыторыях? Заганяў усю нацыянальную культуру зняволеных краін у фальклорныя рэзервацыі. Мовай справаводства і прамысловасці, а таксама кар'ернага зрастання рабілі расейскую, а беларуская ці украінская дазвалялася фактычна ў больш дэкаратыўных мэтаў. Маўляў, якое вялікае сяброўства народаў. Да чога тут дажынкі? Ды справа ў тым, што рэжым Лукашэнкі увогуле намагаецца цалкам пазбавіцца ад рэшткаў нашай культуры, замяняючы нават на такіх фестывалях яе сваёй штучнай культурай галаўнога мозга.
Дажынкі як дзяржаўная падзея ёсць апафеозам агратрэшу. У звычайных людзей узнікае ілюзія, быццам неакамуністычны герб краіны, стылізаваны пад чаркі водкі з агуркамі на пару з вальсам трактароў, і ёсць беларуская культура, што толькі ўзмацняе русіфікацыю краіны. Больш за тое, дзякуючы прапагандзе рэжыму, ствараецца ілюзія, што не толькі культура, але ўся Беларусь ёсць аграрнай краінай, пры тым, што мы адна з найбольш урбанізаваных краін усходняй Европы. Большасць рашэнняў у рэканструкцыі гарадоў перад дажынкамі, на жаль, прымаюцца зыходзячы з наяўнага часу. То бок максімальна эфектныя змены ў сціслыя тэрміны. Гэта прыводзіць да частых дэкаратыўных зменаў і неякасна выкананай працы, а горш за ўсё зносу будынкаў, якія не ўдаецца так хутка рэканструяваць. Існуе цэлы спіс знішчаных гістарычных будынкаў ці арыгінальных аб'ектаў, якія паляпшалі гарады, дзе праходзіў фестываль. У маёй рэчыцы, акрамя воданапорнай вежы і гістарычнага будынку гімназіі, знеслі рэстаран «Хваля», які знаходзіўся ва ўнікальным месцы з пункту гледжання краявіду на раку Дняпро. Знакавую для горада лакацыю меў аднавіць прыватны прадпрыемец, але яму паставілі дэдлайн – альбо паспяваеш, альбо зносім. Прытым, некалькі аварыйных будынкаў у цэнтры горада проста зашылі сайдынгам, каб не мазолілі вочы. У большасці выпадкаў фасады цэнтральных вуліц таксама рабіліся толькі з аднаго боку. А яшчэ праз спешку і раптоўнасць не была прадумана чарговасць рэканструкцыі вуліц, а перанос маршрутаў грамадскага транспарту часам адбываўся раптоўна, што стварала хаос і незручнасці для людзей. Увогуле, дзеля хуткай рэканструкцыі горада нават ствараюць так званыя сітуацыйныя штабы, дзе ўвесь працэс кіруецца групай чыноўнікаў рознага ўзроўню. І урбаністычны працэс, далёка не ў родным для гэтых людзей горадзе, успрымаецца як нейкая вайсковая бітва. Колькі квадратаў фасадаў было зроблена, колькі брукоўкі паклалі, ці паспяваюць зрабіць рамонт па маршруце першай асобы і гэтак далей. У такіх умовах занурыцца ў кантэкст, дух і гісторыю горада, ды лепш зразумець яго, правесці сацыяльнае даследаванне сярод жыхароў немагчыма, ды і няма такой мэты, таму што дажынкі гэта па сутнасці палітычны піар-праект адной асобы. У 1996 годзе ў Беларусі была скасавана выбарнасць мясцовага кіраўніцтва. І з таго часу прасоўваецца наратыў аб тым, што падаткі грамадзян і бізнесу, паспяховасць мясцовых прадпрыемстваў ці кіраўніцтва не ёсць крыніцай новых інфраструктурных аб'ектаў альбо рэканструкцыі. Усе даброты – асабісты падарунак Александра Лукашенка. І дажынкі ёсць апафеозам гэтага паліталагічнага прыёму. Это не просто отвел страну от пропасти. Беларусь сегодня – это страна, где создана экономика высокого уровня, укреплена обороноспособность. Как настоящий национальный лидер, все эти годы президент защищает свой народ и свою землю. Он не отдал страну на растерзание в 2020-м. Смог вывести Беларусь на международную арену. В 2024 году страна стала полноправным членом Шанхайской организации сотрудничества. Беларусь состоялась как социальное государство, расширила участие в глобальных интеграционных структурах. Разам з пастановамі пра абосраных кароваў піар-праект намагаецца даказаць, што без асабістай увагі зверху мясцовая грамада ні на што не здольная. Гэта абсалютная глусня. Падаткі такіх буйных прадпрыемстваў, як Беларуснафта, Рэчысцкі мецізны завод ці на той момант існуючага Рэчысапіва, у выпадку частковай дэцэнтралізацыі і рабілі б горад абсалютна здольным самому развіваць сваю інфраструктуру. Менавіта палітычны рэжым паставіў нават такія эканамічна буйныя малыя гарады, як Рэчыца, Бабруйск, Ліда, Жлобін, Воржа, Кобрын і гэтак далей у абсалютную залежнасць ад цэнтру. І тэрміновая фасадызацыя горада, хоць і выглядае эфектна, але не стаіць і побач з тым развіццём, якое атрымалі б рэгіёны з абранымі мэрамі і дэцэнтралізацыяй. Зараз жа большасць моладзі бачыць сваю будучыню альбо ў сталіцы, альбо за мяжой. І амфітэатры разам з ледовымі палацамі, на жаль, не павернуць людзей дадому. Што мы маем па выніку? Фестываль свята заканчэння жніва надаў сотні мільёнаў даляраў на хуткую рэканструкцыю многім райцэнтрам краіны. Камусьці ўдалося пабудаваць важныя інфраструктурныя аб'екты, аднавіць вулічна-дарожную сетку і пабудаваць шэраг важных аб'ектаў. Прытым гарады часта атрымлівалі
цяжар не самых патрэбных збыткоўных аб'ектаў і недабудоваў, якія клаліся на бюджэты прадпрыемства і гораду. Зруйнаваную спадчыну, хаос у год перад дажынкамі і экалагічныя праблемы праз вырабку дрэваў ці нават з-за пераноса рэчышча ракі. І такое было. А што пра гэта ўсё думаеце вы? Ці лічыце вы патрэбным гэты варушняк? Магчыма, дажынкі адбываліся ў вашым горадзе і вы маеце што сказаць. Пішыце вашы доўгія і змястоўныя каментары, бо тэма даволі сур'ёзная, а таксама не забывайце, што падпіска на канал падчас прагляду відэа альбо ў канцы спрыяе развіццю канала і беларускамоўнага Ютуба. Няхай нас будзе больш і мы разам зразумеем, як зрабіць беларускія гарады прывабнымі зноўку. Да новых сустрэч!